Хайді, дзяўчынка Альпаў. Вітер свіща, а чому? Так здалеку чую гук його, ну а в облички чому? Бо чекають з позірку мойгу. Ах, розкажи мені, дядуля, ах, розкажи мені, дядуля, розкажи це мені, кідрики і хвики гор. Ла-ла-ла, Спалены ліст. Апошнімі днямі Пітер не ў гуморы. Хайдзі ўвесь час занятая клопатам пра Піці і больш не падымаецца з хлопчыкам да горнай пашы. А аднаму Пітару нудна. Гей! Пітер! Пачакай! Слухай, можаш перадаць гэта дзядзьку Альму? Дядьку Альму? Добра, толькі не забудь. Дзякуй за дапамогу. Хоць не трэба будзе ўзбірацца ў горы да яго хаціны. Ды і бачыць твар таго старога таксама не вельмі хочацца. Разлічваю на цябе. Яшчэ разочак. Бачыш? Правільна, махай крыламі. Йозеф, ён падае. Дзякуй Богу. Давай, паспрабуй яшчэ. Не трэба так прымушаць яго лятаць. Ён хутка і сам навучыцца. Ого, а было небяспечна. Як жа далёка! Вунь проста адтуль! Цудоўна! У яго амаль атрымліваецца, праўда? Яшчэ крыху, і ён нарэшце зможа лятаць. Так, здаецца, што хутка навучыцца. Але дай яму і адпачыць. Апошні разок, Піці! Стой, Снежка! Хайді больш любіць Піці! Снежка! Пітер! Піці лятаў! Ён можа лятаць! Бачыў? Бачыла, Снежка! Не пойдзеш з намі ў горы, Хайді! Што? Піці!
Ходім. Пітер! Дрень, дрень, дрень! Пить да пить, и больше ни про что не думая! Дрень! Лист до дядьки Альма. Зусім забив йому отдать. Чакайте! Гей, почакайте! Гэта ўсё Хайдзі вінаватая! Хайдзі ўсё ейная віна! Дядуля, а я сёння схаджу. Падымуся на гару. Дасі мне абед. Спіце, ўсё будзе добра. Я возьму яго з сабою. Ён цяпер так добра лятае. Хутчэй! Пітер! Піці, аднойчы і ты зможаш лятаць, як тыя птушкі. Так? Зможаш, праўда? Піці! А ты ўсё лепшы і лепшы. Ну, мы ўжо амаль на месцы. Бяжым! Пітер! Пітер! О, Хайдзі? Пітер! Глядзі, Піці таксама тут! Схапі яго! Зараз! Ён ужо добра лятае, праўда? Хіба ён не прыгожанькі ў палёце? Чаму ты не сказала, што пойдзеш? Калі б сказала, я б цябе пачакаў. Чаму ты разлаваўся? Пітер! Вось, трымай. Я забыў аддаць яго дзядзьку Альму. Што гэта? Гэта ліст. Гэта ўсё ты вінаватая, Хайдзі. Забудься. На жаль, я аддам яго толькі па вяртанні. Ну нічога не зробіш. І я забыла. Вось тут твой абед. Вялікая скіба хлеба з сырам. Мне можна? Так, я сама столькі з'есці не змагу. Ясна. А, ён хорошенькі. Ну, Піці, наперад! Давай, узлятай! Піці, не здавайся! Давай! Яшчэ вышэй! Пітер вельмі рады, што Хайдзі зноў пайшла з ім у горы. Не толькі таму, што яна падзялілася сваім абедам. Увесь час, пакуль Хайдзі не прыходзіла, Пітеру было вельмі сумна. Ляці! Ляці, ляці! Ляці! Вышэй! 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 Ляці вышэй!
Давай яшчэ вышэй, Піті! Піті, досить! Вертайся назад! Адпачні крыху, Піті! Піті! Ястраб! Хайді! Ястраб! Хутчэй хапай Піті! Не, Піті! Хутчэй! Хутчэй схапі Піті! Ох, болить! Пітер, з тобою усе добре? Ды так, просто драпіна. Глядзі, я таксама ястраб. Пітер! Дякуй! Пітер, ти такий моцний! Што гэта было? Гэта быў мой жывот. Здаецца, ён ужо пусты. Мы таксама! Паямо! Піті таксама хоча! Ён такі ціхі. Напэўна, ястраба спужаўся. Які дружалюбны. Хадзем! Бяжым! Снежка знікла! Што? Лябёдкі мядзведзіка таксама няма. Ты іх не бачыла? Снежка! Мядзведзік! Лябёдка! Нідзе не бачу! Хайді, застанься тут, я іх пашукаю. Я пойду с тобой! Лябёдка! Снежка! Медведик! Мядзведзік! Снежка! Здарылася страшнае. Лябёдка! Пакуль дзеці гулялі з Піці, лябёдка, мядзведзік і Снежка Мядзведзік! недзе прапалі. Снежка! Мядзведзік! Лябёдка! Снежка! Іх няма. Вунь там ёсць камень, які на смак быццам соль. Значыць, яны там? Можа быць. Бяжым! Туман, трэба спяшацца.
Туман усё гусне. Мядзведзік! Снежка! Мы яшчэ далёка ад салёнага каменя. Не, ўжо блізка. Але я іх не бачу. Лябёдка! Нам ніколі не знайсці іх у гэтым тумане. І што будзем рабіць? Мне страшна. Таму я і казаў застацца з астаткам. Пітер! Пітер! Дзе ты? Пітер! Ды тут, я тут! Так сталася толькі таму, што ты ўвесь час гулялася з Піці. Ты мяне вінаваціш? Снежка! Здаецца, яны і праўда пайшлі туды. Хадзем, дай мне руку. Добра! Снежка! Лябёдка! Мядзведзік! Снежка! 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 Не адставай, Хайді! Ага. Цяпер усё добра. Нам проста трэба ісці за Пітерам, пакуль не знойдзем астатніх. Што такое? Я думаў, гэта дрэва, міма якога мы ішлі сюды. Тады дзе яно? Можа, там? Не, здаецца, мы згубіліся. Што нам рабіць? Можа, пайсці назад? Небяспечна. Лепей мы перачакаем тут. Адпачнём. У такім месцы? Выбару няма. Цікава, ці там усё ў парадку з астаткам? Як думаеш, Пітер? І я хвалююся. Але цяпер мы нічога не можам. Што такое, Піці? Гэта Йозеф! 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 Йозеф, мы тут! Йозеф! Йозеф! Мы вярнуліся! О, дядька Альм! Дзядуля! Нарэшце прыйшлі. Дзядуля! Дзядуля! Апусціўся туман, вось я і пайшоў па вас. Што тут здарылася, генерал? Ну,
Лябёдка, мядзведзік і снежка згубіліся. Пітер не вінаваты, дзядуля! Піці напожаў ястраб! І потым ты іх згубіў? Так, Пітер выратаваў майго Піці! Яго ледзь-ледзь не з'елі, дзядуля, праўда! ясна. У кожным разе вы абое, пэўна, галодныя. Вось. Цяпер і я ўспомніла, што мы так і не паабедалі. Зноў! Гэй, генерал, калі так спяшацца, можна і падавіцца. А я табе казаў. Пітер, ты заўсёды ясі надта хутка. Дакладна. Прабачце, што забыў. Мяне папрасілі перадаць вам ліст. Мне? Так, вось ён. Дэд. Добра, вы пакуль ешце. Дабранач, Йозеф! Дабранач, дзядуля! Так, сёння ты вельмі стамілася, будзеш моцна спаць. Ага, дабранач! Я працую і адчуваю сябе добра. Франкфурт вельмі прыемны горад. І мне хацелася б, каб Хайдзі хадзіла тут у школу. Дзядуля! Што такое? Нешта не так? Ведаеш, сёння, калі я ўбачыла цябе ў гарах, то вельмі ўзрадавалася. Дабранач! Хайдзі. Ліст быў ад цёткі Дэд, якая прывяла Хайдзі ў горы. Яна пісала, што хоча забраць Хайдзі на пэўны час, але старому было ўсё адно на яе намеры. Крок за крокам Хайдзі станавілася важнай часткай яго жыцця, і ён не збіраўся яе адпускаць. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Тэкст чыталі Адам Трыпутнік, Таша Мурзенштольц. Аўтар перакладу Ксенія Капіца. Рэдактар тэксту Леў Глушыцкі. Сунься і сачы, глядзі, як дзіця мальгавачка бяжыць. Пара казлянятак жвава скача ўслед. Над галовамі сонца свае промні лье. Калі раптам пачуеш малых ножак тупаць, што блізіцца, адсунься і сачы, глядзі, да цябе мальгавачка бяжыць. Ла-ла-ла, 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 ла.
ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.